Напярэдадні прафесійнага свята Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці у сельскагаспадарчым прадпрыемстве Мазалава газ Віцебскага района ўзнагародзілі лепшых спецыялістаў. У тым, што мазалаўцы не толькі добра працаваць здатныя, а і святкаваць могуць з размахам, упэўніўся наш карэспандэнт Сергей Мисурагін. Нездарма ў народзе кажуць, хто дбае, то і мае. Мазалаўцы ў чарговы раз доказалі, што нават не на самых урадлівых землях можна атрымліваць высокія ўраджаі, але толькі пры адной і вельмі важнай умове – належная арганізацыя працы і строгае выкананне тэхналогій. Для гэтага спатрэбілася 12 гадоў сумеснай работы газавікоў і вяскоўцаў. Я всегда говорил, диктатура технологий. Пришлось расстаться с кадрами, пришлось какие-то решения принять. Но мы с вами делаем то, что должны делать все, если ты хочешь, чтобы у тебя был результат. Гаспадарка віцебскага газавікоў Мазалава газ – лідар сярод сельскагаспадарчых падраздзяленняў аб'яднання Белпалівагаз, адна з самых перадавых гаспадарак Віцебскай вобласці. Павучыцца тут ёсць чаму. Створана добрая матэрыяльна-тэхнічная база, на ўзбраенні ў аграрыяў усё самае новае. Але і цыкл сельскагаспадарчых работ ніхто не адмяняў. Кожны год усё пачынаецца з пасяўной, калі надвор'е не дае часу на раскачку. Крыху прамарудзіш і ўвосень панясеш значныя страты. У нас план посевных площадей составлял 970 гектар. То есть все то, что мы планировали посеять, мы посеяли. То есть в самые кратчайшие сроки, плюс успели закрыть флагу, плюс внесли полный комплекс минеральных удобрений, порядком внесли органических удобрений. Поэтому вся технология, которая должна была для сева зерновых и зерновых культур, было все сделано. Проявить кемлівасць і знайсці выйсце са складанай сітуацыі. Мазалаўскім спецыялістам падобныя задачы рашаць не ўпершыню. Не хапае светлавога дня, работу можна весці ўначы. Менавіта так ішла ўборачная кампанія, адначасова рыхтавалася глеба пад цяўбу азімых, а хлебная ніва сёлета радзіла. Одно задавальненне было збіраць падобны ўраджай. Очень много работали, ремонтировались, получается, помогали друг другу. Там, кто мог, свободный был, там помогал, не останавливались, все, работали, без остановок, чтобы вправиться в срок. Мы получили 1,5 раза, увеличили валовый сбор зерна, 59,2 средняя урожайность, и сегодня зерно, по подсчетам нашей экономической службы, будет рентабельно и даст прибыль. Тым не менш, галоўным напрамкам Мазалава газа з'яўляецца жывёлагадоўля. Менавіта яна мае значную долю ў агульным даходзе гаспадаркі. Ухіл робіцца на племянную жывёлу і 100% выпуск молока гатунку экстра. Производство молока увеличилось на 830, реализация на 995 тонн. Так, сорта экстра почти 96, товарность, жирность, это все увеличили. Сегодня выручка в целом от реализации молока занимает 65% и 33% того рентабельность реализации молока. На атрыманы вынік працавала шмат людзей: аграномы, жывёлаводы, камбайнеры, аператары зернесушыльных комплексаў, залаты фонд прадпрыемства. Трэба аддаць належнае іх прафесіяналізму. Самадзейныя артысты Віцебскаблгаза падарылі вяскоўцам цудоўны канцэрт. Але да вечара свята, а зранку работа. Мазалаўцам засталося ўбраць некалькі гектараў кукурузных палеткаў, але за гэтым, запэўнілі вяскоўцы, справа не стане. Сергей Мисурагін, Леонид Табола, навіны Віцебск.